доброго ранку. Усім салют. О, рада вітати вас у нашому доброранку. Кася, навошта табе столькі сумок? А як же? Усё необходное с собой на занятки возьму. А можна поцікавіцца, што ты туди поклала? У нас з Максимом толькі подручники, сшитки ды пенал. Ой, хлопчики, хіба можна ходить у школу только с подручниками да сшитками? Сябры, а вы як ходзіце? Што, акрамя подручников и сшитков, вы носите с собой у заплечниках? Думаю, что самые маленькие глядачи заўсёды бяруць с собой любимую цацку. Вось у моей сумочцы сядзіць цацка, маленькая зайчаня. Яшчэ наши глядачи носят с собой любимую книжку. Яны ж разумники у нас. И я так само беру книжечку с прыгожими малюнками. Ой. Правда, не заўсёды я читаю. А чаму? Я вельмі люблю читать. Просто у мяне так много справ розных, что я іншы раз не паспяваю книжку разгарнуть. І ў мяне дзень распісаны па хвілінах. Урокі, трэніроўкі, добраранак. Але час на кніжкі я знаходжу. Даю слово, я буду вельмі стараться, как кожны день знаходить час на читание. А хочете, я подзялюся сваім сакрэтам? Давай. Я придумал цікавую гульню. Кожны день спрабую прочитать на одну сторонку больше, чем на конадні. І як? Атрымліваецца? Бывае, калі кніжка вельмі цікавая, я нават адарвацца не магу. Тады читаю і на 2, і на 3, і нават на 5 сторонок больше. А давайте паспрабуем читать книжки так, як нас навучыў Лесік. А тыя, хто яшчэ не ўмеюць чытаць, могуць паспрабаваць такі спосаб на размалёўках. А гэта як? Вядома, у кожнага ёсць размалёўкі. Многія бяруць іх з сабою у дзіцячыя садкі і ў школы. Я нават у школу на заняткі бяру. У мяне асобная сумочка для іх ёсць. Вось і паспрабуйце кожны дзень размалёўваць трошкі больш, чым вы рабілі гэта у папярэдні дзень. А пакуль вы працуеце над малюнкам, можна вучыць, як гучыць назва прадмета на розных мовах. Ага. Напрыклад, вы размалёўваеце матылька. Па-руску матылёк будзе бабачка. А па-англійску яго называюць butterfly. А па-нямецку матылёк будзе гучаць шметерлінг. Толькі як даведацца пра пераклад? Многія нашы гледачы не вывучаюць замежных моў. А вы запрасіце далучыцца да вашай гульні дарослых. Няхай і яны узгадаюць тое, што вучылі ў школе. Яшчэ і назвы колераў можна гаварыць на розных мовах. Цікава будзе параўнаць. Блізкія гэтыя словы ці зусім не падобныя да беларускіх. Ой, хлопчики, мне б толькі не заблытацца, у якім заплечніку у мяне цацка, а у якім кніжка, у якім размалёўкі, а у якім сшыткі з падручнікамі. А ты б не хацела ўсё ў адну сумку скласці? Напэўна, табе, Кася, спатрэбіцца і сумачка для ўпрыгажэнняў. Так, я люблю з сабой браць розныя заколачкі, стужачкі. А яшчэ трэба знайсці месца для карыснага перакусу. І для адной цукерачкі. Усё салодкае толькі пасля снедання. Я гэта ведаю. І нашы гледачы таксама ведаюць. А зараз, калі ўжо ўсе паснедалі, можна якраз перакусіць і паглядзець мультфільм. Працяг мультфільма мы ўбачым крыху пазней. А я ўсе свае рэчы ў адзін заплечнік паклала. І гэта правільна. Дарэчы, заплечнік вельмі зручная рэч. Там столькі ўсяго змяшчаецца, а здаецца, што несці яго зусім не цяжка. І ў гэтым сакрэт заплечніка. Цікава, а які разумны чалавек прыдумаў такую зручную сумачку? Давайте зробім невялікае падарожжа ў часе. Навошта? Каб разабрацца ў гісторыі заплечніка. Цікава, а колькі ж яму гадоў? Уявіце, 5000. Колькі? Быць такога не можа. Яшчэ як можа. Археолагі падчас раскопак знайшлі такую старадаўнюю рэч. І як жа выглядаў заплечнік у тыя далёкія часы? Няўжо ў ім было шмат кішэняў і столькі ж засцёжак?
Гэта драўляная рама з двума перакладзінамі. На такую раму навешивали мяшок со скуры. Ох, і тепленький гэта быў заплечнік. Такие заплечники традыцыйна носили народы поўначы. А вот жыхары больш теплых рэгіёнаў майстравалі заплечники з бярэсты. У таким носил пирожки и девчонку Машу медведь со знакомитой каски. А звычайна нашы продкі хадзілі з такімі заплечнікамі па грыбы і ягады. На весь год можно было грибов да ягод назбирать. Так, каб до наступнага лета ласавацца. Ага. Глядзіце, а гэты заплечнік ужо больш нагадвае наш школьны. Ага, у ім твердая спинка. Яна таксама з бярэсты. Яшчэ такую сумачку называлі рагулькай. У ёй можна было перанесці даволі вялікія рэчы. Дзеля гэтага моцна прыцягвалі груз матузамі. С таким заплечником на вот далекий поход можно отправиться. Ішоў час, змяняліся і заплечнікі. Людзі пачалі хадзіць у лес і горы не для таго, каб знайсці ежу, а для таго, каб падыхаць паветрам і палюбавацца наваколлем. Ага. Адным словам, з'явіліся турысты, а турыстам патрэбны зручны заплечнік. С драўлянымі сумками долго не пройдешь, адразу стомишься. Вось і пачалі выкарыстоўваць сучасныя тканіны. Напэўна, тады і з'явіліся шматлікія кішэні і засцёжкі. Менавіта так. И наши сучасные школьные заплечники так само зручные и прыгоженькие. І ў іх знойдзецца месца для ўсяго неабходнага. Сябры, а давайте зараз поглядим працяг мультфильма, а пасля можно проверить свои школьные сумочки. Давайте! А вось на гэтую рэч вы не забыліся? Як без пенала ў школу ісці? У мяне ён вялікі-вялікі. У ім столькі ўсяго алоўкаў і фломастераў, што не злічыць. А навошта табе столькі? Не ўсё можа спатрэбіцца. Таму і нашу такі пенал. А я люблю, калі ў мяне под рукой толькі самае неабходнае. Проста аловак, лінейка ды гумка. А калі спатрэбяцца каляровыя алоўкі, з табой заўсёды падзеліцца Кася, праўда? Пагляджу на ваши паводзіны. Паводзіны ў нас заўсёды выдатныя. І такая ж цудоўная у нас сяброўка Кася. Дзякуй. А ведаеце, адкуль пайшла назва пенал? Па-лацінску пенна – гэта пяро. Яно перайшло ў нямецкую мову, дзе пеналам называлі футляр для пер'яў. Раней жа пісалі не ручкамі, а пер'ем і чарнілам. А зараз замест пёрак мы складаем у пеналы прылады для пісьма. Ведаеце, што па-нямецку пеналам жартаўліва называюць гімназіі, а пенальчыкамі – вучняў. Я гэтага не ведаў. І я не ведала. Спачатку пеналы выглядалі як драўляныя каробачкі, а потым яны сталі пластмасавымі і з тканіны, і з самых розных формаў і колераў. Думаю, што ўсе нашы гледачы трымаюць прылады для пісьма ў парадку. Ой, а мы зусім забыліся, што надышоў час глядзець яшчэ адзін мультфільм. Давайте. Сябры, можаце сёння пакласці ў свой заплечнік маленькую цацку. Нават калі вы лічыце сябе даволі дарослымі, цацка, талісман, можа дапамагчы, калі вам будзе складана, ці вы не будзеце ведаць, як паступіць. Можаце адным вочкам на яе паглядзець і адчуеце, што становіцца лягчэй. Так. І адказы на розныя пытанні знойдуцца. Мы жадаем вам цудоўнага дня. І няхай у вас сёння усё атрымаецца. І не забывайцеся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку!